Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі і працягнем наше абмеркаванне з экспертам, дарадцам агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва і амерыканістам Антонам Пенькоўскім. Добрый дзень, Антон. Вітаю, спадар Зміцер, вітаю паважаных слухачоў і гледачоў. Ну, безумоўна, зараз, як в прынцыпе ўжо колькі месяцаў такім асноўнай тэмай, асноўным ньюсмейкерам з'яўляецца Трамп. Ну і ўвогуле ЗША, знешняя палітыка, стаўленне да Беларусі і беларускага пытання. Так што мы і гэтым разам яго таксама закранем, але давайте, можа быць, пачнем з агульнага. Скажыце, калі ласка, усё ж такі, наколькі змянілася, ну, я не знаю, знешняя палітыка ЗША, наколькі прыярытэты змяніліся, бо калі мы ўзгадаем даўнейшыя часы, як кажуць, то казалі про тое, што ну місія ЗША гэта пашыраць, распаўсюджваць і прыносіць свету вось гэтыя кветкі дэмакратыі. Усё, кветкі скончыліся? Я б так не казаў. Кветкі не скончыліся. Можам яшчэ ўзгадаць Мао Цзэдуна, хай квітнеюць там 100 кветак і ўсё гэтак далей. Але да вашага пытання. Калі мы возьмем такую досыць шырокую рамку, Злучаныя Штаты сапраўды увесь час падтрымліваліся палітыкі падтрымкі дэмакратыі, падтрымкі дэмакратычных памкненняў і таго, што называюць дэмакратызацыяй. У тым ліку гэта тычылася Беларусі, але ж за апошнія дзесяцігоддзі мы бачылі вельмі такую вялікую трансфармацыю гэтага падыхода, і гэта тычыцца не толькі Дональда Трампа асабіста, не толькі там, не ведаю, яго першай ці другой кадэнцыі, але ж увогуле ось апошнія, давайте возьмем 3 дзесяцігоддзі, было вельмі так выразна бачна эвалюцыя іх разумення уласных інтарэсаў і падыходаў ажыццяўлення гэтай палітыкі. То бок сапраўды пасля такого самазнішчэння савецкай улады амерыканскае кіраўніцтва глядзела на свет так досыць аптымістычна. Зараз, магчыма, падаецца праз ружовыя акуляры, але ж яны кіраваліся досыць простым поглядам, што калі больш краін прытрымліваюцца дэмакратычных нормаў, імкнуцца да дэмакратычных нормаў, тым больш зразумелым, тым больш ліберальным, тым больш бяспечным свет адбываецца. І калі наўпрост падтрымліваць транзіт, у тым ліку і у цэнтральнай і ўсходняй Еўропе, транзіт ад камуністычных альбо квазікамуністычных рэжымаў да дэмакратыі, то можна дасягнуць значных пераменаў увогуле у тым, як будуецца гэты свет. І тут мы можам убачыць адразу некалькі, ведаеце, такіх паттернаў і прыкладаў, наколькі добра альбо дрэнна гэта атрымалася. І тут мы можам взяць і вось весь гэты блок варшаўскай дамовы, выключаючы Польшу, альбо краіны Балты, тую ж Украіну, Грузію, Арменію, гэтак далей, асабліва апошнія дні. Вельмі выразна вось бачна на прыкладзе Арменіі, як Злучаныя Штаты у тым ліку прасоўваюць свае палітычныя інтарэсы. Але ж нават на прыкладзе Беларусі мы бачылі, як вось гэты першасны імпульс з пачатку 90-х гадоў себя трошак не апраўдаў. Калі я не памыляюся, то у стратэгіі нацыянальнай бяспекі, гэта літаральна вось той документ, рэдакцыю якога у канцы мінулага года пад рэдакцыяй адміністрацыі Дональда Трампа все так актыўна абмяркоўвалі. Так вось той же самы документ 94-го года сцвярджаў, што прасоўванне дэмакратыі так наўпрост адпавядае бяспекавым інтарэсам Злучаных Штатаў у знешняй палітыцы ва ўсім свеце.
І калі мы назіраем, напрыклад, тыя ж краіны Балтыі, то безумоўна адбыліся хуткія перамены, хуткае далучэнне да еўрапейскай інфраструктуры бяспекі, і цалкам тут можам гэта разглядаць як паспяховы кейс. Ёсць больш складаныя прыклады, напрыклад, тая ж Беларусь, дзе, на жаль, вось транзіт да аўтарытарнай улады Александра Лукашенко паказаў, што калі не звяртаць вельмі такую пільную увагу на працэсы, якія адбываюцца ў краіне, альбо лічыць, што той же кейс Беларусі не з'яўляецца настолькі наўпрост у інтарэсах Злучаных Штатаў, калі праспаць кепскія змены ў грамадстве і ўладзе у Беларусі, то можна дачакацца вяртання ядравай зброі пасля 30 год, калі мы кажам пра развіццё гэтага працэса. Але ж у тым ліку, напрыклад, у 2000-е гады падчас адміністрацыі рэспубліканцаў, падчас Джорджа Буша малодшага, дэмакратызацыя ўжо ўспрымалася значна інакш. То бок гэта прынясенне дэмакратыі, у тым ліку на Блізкі ўсход, значна іншымі метадамі, як гэта разглядалася адміністрацыяй Білла Клінтона. І мы бачым, што такое наўпроставае прынясенне дэмакратыі праз на такія наўпроставыя інтэрвенцыі ўкраіны таксама себе не апраўдала, і кейс Ірака і Афганістана — гэта вось тыя сведкі, якія мы можам прывесці, напрыклад, тут. У тым ліку на пачатку 2000-х гадоў неаднаразова вышэйшае амерыканскае чынавенства, у тым ліку амерыканскія заканадаўцы, узгадывалі у дачыненні Беларусі Расею, але ж вельмі нечаканым зараз для нас накірунку, то бок тады падавалася, што Расея значна больш адбудоўваецца у такім дэмакратычным накірунку, таму Расея як такі сусед, большы сусед Беларусі можа і мусіць неяк паўплываць на Беларусь, і нават, як я казаў, нават амерыканскае чынавенства і заканадаўцы узгадывалі гэта ў сваіх публічных прамовах, што вось Расея ідзе больш-менш у нейкім такім добрым накірунку, а што адбываецца з Беларусю, ўсё ж такі нешта кепскае, і вось гэты транзіт ён не адпавядае ні інтарэсам, ні нейкаму здароваму сэнсу. Але ж у больш такія пазнейшыя часы, падчас Барака Абамы, мы назіралі пераход да такой больш тэхнакратычнай і, я б казаў, у класічным сэнсе мадэрнізацыйнай праграмы ў дэмакратызацыі, то бок наўпроставая падтрымка грамадзянскай супольнасці, незалежных медыа і гэтак далей, усяго таго, што мусіць адбудаваць у краінах, у тым ліку ў Беларусі, але ж у шматлікіх іншых краінах свету. Тады падчас Абамы яны значна большую увагу дадавалі і краінам Афрыкі. Адбудаваць уласныя інстытуты, адбудаваць уласныя механізмы балансаў у грамадстве, якія мусяць дапамагчы краіне перайсці да дэмакратычных прынцыпаў улады і дэмакратычных працэдур. Тут мы можам узгадаць, прабачце, такую, я разумею, не занадта спрошчаную мадэль, але калі у вас ёсць вельмі бедны сусед, які ментальна застряў, вось яго сям'я застряла ментальна у нейкіх, там, не ведаю, савецкіх часах альбо імперскіх часах, і гэты сусед увесь час неяк шкодзіць іншым, то вы наўпрост не можаце умешвацца вось у справы, не ведаю, вось нейкай там кватэры на там другім ці трэцім паверсе, але нейкімі маленечкімі крокамі
крокамі дапамагаць сям'і, якая пакутавае ад такого хатняга тырана, вы можете дамагчыся такого паступовых добрых зменаў. Прабачце за гэтую такую занадта спрошчаную модель, але для такого бытавого разумення, што амерыканская палітыка дэмакратызацыі яна ніколі не з'яўлялася такой дабрачыннасцю или таму, што амерыканцы камусьці штосьці вінныя, амерыканцы штосьці мусяць просто по дэфолту рабіць, альбо гэта увогуле адпавядае іх каштоўнасцям, таму яны на гэта будуць траціць мільёны даляраў. Гэта таксама адпавядае амерыканскім знешнім інтарэсам, каб краіны свету былі больш стабільныя і паводзілі себя не як шкодныя актары з нейкімі такімі дзіўнымі поглядамі на то, як мусіць працаваць свет, на нейкія імперскія амбіцыі, а ўсё ж таки пераходзілі на тыя інструменты, на тыя мадэлі кіравання, якія адпавядаюць сучаснасці і якія сябе добра замацавалі у тым ліку і ў саміх Злучаных Штатах. Але, Антон, вы гэта ўсё такую нашу такую сваю лекцыю пазнавальную вельмі для нас наконт бачання працэсаў па дэмакратызацыі кагосьці ў свеце з боку ЗША расказалі, але гэта бачанне, як мне падаецца, можа быць, што было раней, а зараз пры Трампе трошку ўсё ж таки сітуацыя змянілася. І калі пераходзіць канкрэтна да пытання Беларусі, да, мы ведаем, што буквально там колькі месяцы, там троху болей таму ізноўку быў падпісаны, ухвалены акт аб дэмакратыі ў дачыненні да Беларусі. Акт-то ёсць, але гэтыя ўсе прынцыпы, хай сабе з пэўнай меркантыльным ці прагматычным кантэкстам, падтэкстам, падмуркам, але яны захоўваюцца, ці ўсё ж такі гэтыя бігдзілы трампаўскія, такі бігдзільны падыход, ён змяніў нават гэта? Адначасова і так і не. Бо такое сусветнае скарачэнне шматлікіх інструментаў міжнароднай дапамогі трэба разумець не толькі як інструмент такой знешняй палітыкі альбо перагляду знешняй палітыкі. У тым ліку гэта прыкмета альбо выкананне абяцанкі Дональда Трампа разбурыць Вашынгтон, і гэта ў пэўным сэнсе помста таму вашынгтонскаму эстэблішменту, які не даваў яму жыцця падчас яго першай кадэнцыі. Па-другое, гэта прыкмета таго, што амерыканская эканоміка, амерыканскі федэральны бюджэт просто не цягнуў тых інструментаў, якія ажыццяўляліся яшчэ падчас часоў Байдена. Але ж адначасова з гэтым тут трэба узгадаць і заўсёды трымаць у галаве наступнае, што амерыканцы ніколі цалкам не прыпынялі інструментаў знешняй дапамогі. Зараз яны сапраўды з'яўляюцца значна больш скарочанымі, але ж ўсё ж такі частка праграм, у тым ліку падтрымкі у тым ці іншым выглядзе і беларускай грамадзянскай супольнасці, яна захавалася і яна працягвае сваю працу. Што тычыцца гэтых бігдзілаў і палітыкі адносна Беларусі, так сапраўды бягучая амерыканская адміністрацыя, яна у значна іншай мадэлі бачыць амерыканскія інтарэсы і наколькі наўпрост іх трэба прасоўваць, наколькі шмат часу, наколькі доўгатэрміновымі мусяць быць праграмы і праекты і тыя ці іншыя рашэнні, каб яны адпавядалі амерыканскім інтарэсам. То бок у часы Абамы лічылася, што можна праз шматлікія праграмы, не ведаю, там міжнародных абменаў альбо грантавай дапамогі дзесяцігоддзямі дамагацца пазітыўных транзітаў у тых ці іншых краінах. Гэта у тым ліку працавала і ў Беларусі, бо дзякуючы вельмі шматлікім амерыканскім праграмам у Беларусі адбудаваўся гэты сярэдні клас, досыць шырокая
група людзей, якая падарожнічала шмат па свету, мела акадэмічны досвед у тым ліку і ў Злучаных Штатах і могла параўноўваць тыя ці іншыя мадэлі кіравання і ў 2020 годзе патрабаваць чагосьці лепшага для краіны. Зараз, мне падаецца, у меркаванні Дональда Трампа, у амерыканскай дзяржавы няма часу, бачна, наколькі ён спяшаецца. Тут гэта часткова абгрунтавана станам амерыканскай эканомікі на бягучы момант, часам яго уласным светапоглядам, гэта больш такое суб'ектыўнае яго бачанне, якое літаральна адлюстроўваецца амаль што ў кожным яго выказванні. Але ж у тым ліку нават праз вельмі прагматычныя інтарэсы амерыканскай дзяржавы, у тым ліку калій, ім вельмі патрэбны беларускі калій на сусветным рынку, яны ўсё ж такі пад confidence building measure, пад тымі крокамі для усталявання даверу паміж контрагентамі у дадзены момант з рэжыму Лукашэнкі, яны галоўным акцэнтам трымаюць вызваленне палітвязняў у Беларусі, што з'яўляецца такім вельмі важным акцэнтам, і я лічу, што ні ў якім разе гэта не мусіць трактавацца як адыход ад нейкіх каштоўнасных падыходаў амерыканскай дзяржаве на такой доўгатэрміновай перспектыве. То бок, калі мы кажам про тое, што вось гэта палітыка дэмакратызацыі ў дачыненні да Беларусі і сёння пры Трампе, яна хай там неяк можа быць змянілася, можа быць канфігурацыя, падыходы там стратэгічна, але захоўваецца, то мы можем образно сказаць, што праз нават у тым ліку і гэтыя перамовы, там бігдзілы, ўсе астатнія там запанкі, Трамп хоча дэмакратызаваць Лукашэнку. Лукашенко асабіста не. Я не лічу, што у Злучаных Штатах тут, прабачце, мы схіляемся ў такі канспіралагічны бок, у бок, ведаеце, такіх вялікіх абстракцый, але ж я не лічу, што Злучаныя Штаты увогуле лічаць магчымым дэмакратызаваць самого Лукашенко асабіста. Гэта чалавек, які дзесяцігоддзямі паказваў свой модус операнди, але ж я не лічу, што яны настолькі праз ружовыя акуляры глядзяць на свет, што яны лічаць, як у Саус-парке Саддам Хусейн пеў «Зараз исправлюсь, усім понравлюсь». Яны не чакаюць такога ад Лукашэнкі. Але ж наладзіць камунікацыю з бягучымі элітамі Лукашэнкі, бо рэжым Лукашэнкі трымаецца не толькі на ім, а на велізарным апараце. І, па-першае, зрабіць такі актыўныя кантакты і добра разумець, як сябе паводзіць тыя ці іншыя прадстаўнікі бягучых беларускіх элітаў, наколькі яны прадказальныя, на што яны могуць пагадзіцца ў тыя ці іншыя крызісныя моманты. Я лічу, што менавіта гэта яны могуць разлічваць як патрэбнае у сэнсе адбудавання актыўных кантактаў з беларускім рэжымам. Бо тут мы можам узгадаць таксама украінскі Майдан 2014 года, калі пратэсты ва Ўкраіне былі, на мой погляд, меншымі па памерах, чым гэта было ў Беларусі у 2020 годзе, нават па колькасці чалавек, але ж той раскол ва ўкраінскіх элітах усё ж такі дапамог дэмакратычным зменам у гэтай краіне і прывёў Украіну на ўсё ж такі значна больш дэмакратычны шлях. У Беларусі гэта ў 2020 годзе, на жаль, не адбылося, але ж патрэба ў разуменні, як себе могуць паводзіць тыя ці іншыя прадстаўнікі эліт, я лічу, што ў Злучаных Штатах все ж таки захоўваецца. Тым не менш, Антон, гэта вашыя словы про тое, што зараз адміністрацыі Трамп асабіста хочуць і патрабуюць хуткіх рашэнняў. Хуткіх рашэнняў на беларускім накірунку няма. І таму нават калі мы перайдзем да такой повестачкі
актуальнай, як мы гэта любім казаць. Нягледзячы на тое, што вось гэтую інфармацыю, што пастаўлены на паўзу працэс вызвалення палітвязняў ужо зняпраўдзілі і офіс Ціхановскай і сам Джон Кол, напісаўшы адказ на пытанне Змітра Гурневіча, што не скончана, але далей нічога не сказаў. Але дыскусіі наконт таго стану гэтага перамоўнага працэса і наяўнасці яго ўвогуле працягваюцца. Вось буквально перад самым пачаткам нашага эфіра я прачытаў свежы допіс ад Лявончыка. Можна ставіцца по-рознаму да самого Лявончыка, але думкі, якія там агучваюцца, маюць права на існаванне. І ён сцвярджае, што трэк гэты скончаны, сумняецца ў яго жыццяздольнасці і будучыні яго, і Аркадь Мошас не далі, як заўчора ў нашым эфіры ён таксама пра гэта казаў. Ўсё ж такі, ваше меркаванне, сыходзячы з гэтай жаданне Трампам хуткіх рашэнняў, што адбываецца? Я, як вядомы ліберал, падтрымліваю права кожнага мець на тых ці іншых падставах тыя ці іншыя меркаванні. Тут мы мусім нагадаць, што яшчэ год таму падавалася, што зняццё тых ці іншых эканамічных санкцый альбо санкцый на Белавію і так далей, гэта нешта, што не адбудзецца ніколі, і тое, што ўвогуле немагчыма на беларускім накірунку, але ж за апошні год мы назіралі вельмі шмат рэчаў, якія падаваліся немагчымымі. Я разумею пэўны скепсіс і тое, што, безумоўна, сам офіс Ціхановскі абвергнуў, што там мы неяк не паразумеліся, мы не гэта мелі на ўвазе. Я таксама бачу вось гэты допіс Змітра Гурневіча і адказ ад Кола, але мы бачым, як у шырокіх колаў грамадства вось застаецца гэта падазрэнне, а вось магчыма все не так, як кажуць. Тут трэба нам ўсё ж таки апірацца не на ашчушчэнне, а на ўсё ж таки нейкія падставы лічыць, што нешта змянілася, альбо ўсё ж таки на афіцыйнай крыніцы. То бок мне падаецца, што дастаткова афіцыйнай крыніцай з'яўляецца сам спадар Коул, які досыць дакладна адказаў, што нічога не спынена. Безумоўна, гэта складаны працэс, які патрабуе вельмі шмат часу, які патрабуе вельмі шмат працы, і мы бачым, наколькі на шматлікіх накірунках у свеце амерыканская дзяржава, той же Дзярждэп і каманды перамоўшчыкаў Трампа трапілі ў такія складаныя умовы і складаныя стасункі са сваімі партнёрамі. То бок яны зараз ваююць на вельмі шматлікіх накірунках, нават са сваімі еўрапейскімі партнёрамі. І я лічу, што няма падстаў лічыць, што Беларусь нейкім чынам трапіла ў галоўны прыярытэт Белага дома нейкім чынам за апошні год, і таму менавіта гэты накірунак мусіць прасоўвацца найбольш актыўна. І той факт, што мы за апошні месяц не бачылі нейкіх, не ведаю, такіх красамоўных прыкметаў альбо прыкладаў таго, як гэты працэс адбываецца, з'яўляецца для нас падставай таго лічыць, што гэты працэс неяк праваліўся. Я разумею, што для часткі выступоўцаў, і я ўвогуле назіраў гэтую рыторыку, чамусьці Дональд Трамп падаецца нават большым ворагам, чым Александр Лукашенко, бо колькасць такіх вельмі таких шчырых каментароў і асабіста да персоны Дональда Трампа пішуць беларускія каментатары, мне падаецца, больш актыўна апошнім часам пра Трампа, чым пра Лукашенко. Гэта таксама людзі маюць права на такія меркаванні, але ж ўсё ж таки трэба трымаць у галаве, што за мінулы год менавіта адміністрацыя Дональда Трампа, не Брусэль, не нейкія асобныя краіны, чальцы еўразвязу, не нейкія іншыя, не ведаю, Кітай альбо нейкія іншыя сябры Лукашэнкі альбо сябры дэмакратычнай Беларусі дамагліся найбольш значных вынікаў
по працэсе, які стаіць прыярытэтам для беларускіх дэмакратычных сілаў, а менавіта вызваленне палітвязняў з турмаў. Тут трэба трымаць у галаве, што гэта перш за ўсё наши закладнікі, якія там трымаюцца, і гэта наш абавязак дамагацца таго, каб гэтыя людзі былі вызваленыя. Тут можна прывесці, напрыклад, той же Ізраіль, які коштам, не ведаю, 10 нейкіх тэрарыстаў вызваляе аднаго ізраільскага палоннага, бо гэта галоўны абавязак дзяржавы, і любым коштам яны дамагаюцца гэтых вызваленняў. Зараз найбольш зразумелых, найбольш практычных, вымяральных вынікаў дабілася менавіта амерыканская дзяржава. І зноў-такі, у нас мусіць быць нейкія такія зразумелыя, фактычныя падставы для нейкага скепсісу, для нейкага аналізу, а не нейкія вось адчуванні і скепсіс асабіста да Дональда Трампа, не ведаю, непавага да спадара Коула і штосьці такое. Без скепсіса да Дональда Трампа, але і вы гэта сказалі, і ён сам гэтага не хавае, што яму, в прынцыпе, любыя гэтыя перамовы цікавыя з пункту гледжання, што з гэтых перамоў, што па выніку заробіць, будем говорить прамымі словамі, заробіць, там, я не ведаю, не будем казаць Трамп ці яго сям'я, ЗША, эканоміка, там, скажем, вытворцы амерыканскія, яны нават зброю зараз не пастаўляюць Украіне, а прадаюць яе еўрапейскім партнёрам, якія потым пастаўляюць ва Ўкраіну і гэтак далей. Сыходзячы з гэтага, калі паглядзець на перамовы з Беларусі, вы сказалі самі про тое, што ЗША вельмі зацікаўленыя ў беларускім каліі, каб ён патрапіў на сусветны рынок. Вот санкцыі знялі, але вось все гэтыя перамовы далей заглохлі з-за пазіцыі Еўросаюза. То бок бізнес, как бы не склаўся. Пра што тады гаварыць, калі бізнес не складаецца? А калі мы прымем да ўвагу, здаецца, гэта не Джона Коула, а Сміта былі словы пра тое, што как бы вызваленне палітвязняў это побочны, там как бы прыемны бонус, але там как бы не галоўны, побочны такі ад перамоваў і ўсіх іншых дасягненняў. То бок, вот табе няма галоўнага, няма магчымасці далей дамаўляцца і рэалізоўваць эканамічныя перамовы, сделкі і ўсё астатняе, то і вызваленне таксама, как бы, як хай прыемны, але побочны бонус, как бы спыніліся. Дякую. Тут досыць складанае пытанне, таму прабачце, я тут адхілюся ў бок, але ж не пераходзячы вось на уласныя інтарэсы там эканамічныя Дональда Трампа, яго сям'і. Тут мы можам узгадаць таксама і папярэднія адміністрацыі Злучаных Штатаў, папярэдніх прэзідэнтаў, у тым ліку эканамічныя інтарэсы і ў нашым рэгіёне, і такі занадта прагматычны падыход Дональда Трампа можа ўжо выглядаць не такім эксклюзіўным у амерыканскай палітыкі, а ўсё ж такі падавацца такой паслядоўнасцю таго, як сябе паводзіць амерыканскі палітыкум, нават не ўзгадваючы Хантера Байдена і гэтак далей. То бок, ўсё ж такі мы мусім разумець, як працуе свет, як працуе амерыканская палітыка, і глядзець на гэта, і нам трэба на гэта глядзець з прагматычнага пункту гледжання, не ствараючы нейкіх ідэалаў з амерыканскіх палітыкаў, таксама не кажучы нават пра ўсіх іншых. На жаль, увогуле свядомасць і светапогляд часткі назіральнікаў можа быць трошачку сапсавана такім кліпавым мысленнем, якое навязваецца праз сучасныя шкодныя кітайскія сацыяльныя сеткі, калі той ці іншы сюжэт мусіць адбывацца, ведаеце, цягам 30 секунд, максімум аднаго тыдня. І нейкія такія доўгія працэсы, такія доўгія
доўгія сюжэты могуць выглядаць альбо незаўважнымі, альбо, ведаеце, такімі занадта сумнымі, каб за імі назіраць. Ну, нават праз гэта трэба нагадаць, што пэўны працэс, пэўны, скажем так, пэўныя дасягненні ўсё ж такі адбываюцца, і працэс і на еўрапейскім накірунку мы бачым закранае і Беларусь, і, на жаль, Расею. Все ж таки мы бачым, наколькі еўразвяз глядзіць на Беларусь праз прызму залежнасці ад Расеі, разглядае гэта пакетным светапоглядам. На мою думку, гэта ўсё ж таки памылкова, але ж ўсё ж таки мы прымаем тое, як яны да гэтага ставяцца. Апошнім часам мы досыць, скажем так, немагчыма ігнараваць пэўныя дзеянні еўрапейскага звязу адносна на Беларусі, не толькі еўрапейскага звязу асобна, але ж краін чальцоў еўрапейскага звязу. Тут мы можам узгадаць апошнія падзеі з кіраўніцтвам Францыі, вось гэты звонок Макрона і той візіт, неафіцыйны візіт, які нібыта адбыўся у Мінск. Таму ўсё ж такі тое, што падавалася немагчымым апошнія гады, ўсё ж такі зараз неяк саштукнулася, і ідуць тыя працэсы, якія апошнія гады падаваліся немагчымым. І мы мусім заўважыць рыторыку, якая у тым ліку ідзе з боку краін Балтыі і Польшчы, наколькі яна змянілася ў сваім характары адносна рэжыму Александра Лукашэнкі. Я маю на ўвазе апошнія 5 год, калі да мінулага года усе кіраўніцтвы бліжэйшых краін развязу, краін Балтыі і Польшы, казалі аб немагчымасці дыялогу з рэжымам Лукашэнкі, бо і далей пералічвалася ўсё тое, пра што мы вельмі добра ведаем. Але ж апошнім часам і з боку той же Літвы, і з боку Польшы мы чуем сігналы о том, што ў дадзены момант нейкі дыялог, нейкія кантакты з рэжымам Александра Лукашэнкі немагчымыя, бо ён мусіць выканаць нейкія умовы, каб гэта адбылося. Таму тут мы мусім вельмі так зафіксаваць вельмі уважліва, што ніколі немагчыма змянілася на трэба выканаць нейкія умовы, і хутчэй за ўсё ідзе гандаль за гэтыя умовы, як яны будуць выглядаць, дзеля таго, каб нейкія працэсы адбыліся, нейкія, не ведаю, візіты альбо тэлефонныя созвоны адбываліся, то бок пэўныя зрухі ёсць і еўрапейскім накірункі. Тут, прабачце, я не хацеў бы выглядаць занадта такім аптымістычным з пункту гледжання хуткасці працы еўрапейскіх інстытутаў і бюракратыі большасці еўрапейскіх краін. Гэта все вельмі павольныя працэсы, і тое, з чаго я пачаў вось адказ на ваше пытанне, тое, што гэты сюжэт адбываецца не цягам аднаго тыдня, не мусіць тлумачыцца, як нібыта гэты працэс не адбываецца ўвогуле. Ведаеце, вот слушна заўважыў Максім, глядач, калі вот кажа, а чаму вот раптам Амерыке стала так цікава прысутна наяўнасць на сусветным рынку беларускага калія. І тут нагадвае гісторыю, калі вот там зараз прылятае у Расію по нафтам заводам і ўсім астатнім, вот, а расіяне абураюцца, а украінцы кажуць, а што здарылася? А до 22-го года такое было ці не? Так і тут з каліем. А што здарылася, што вам так патрэбны беларускі калій? А до таго, як Трамп вырашыў з Канадай пасварыцца, такія праблемы былі ці не? Вот што здарылася? Сапраўды гэта так. Тут мы мусім для наших гледачоў нагадаць, што зараз існуюць пэўныя 3 манапалісты калія ў свеце. Гэта сапраўды Канада, Расія і Беларусь. Зразумела, што амерыканскі ўрад не хацеў бы набываць гэты калій у Расіі. І тое, што зараз транзіт гэтага калію нават у Кітай трымаецца у расійскай кішэні,
гэта зразумела нешта досыць непажаданае. Дзеля выраўнівання гандлёвага баланса і кіруючыся тым ці іншымі аргументамі, Дональд Трамп сапраўды хоча неяк падштурхнуць Канаду да зменаў у сусветным гандлі каліем. Дзеля баланса коштаў на гэты калій амерыканскай уладзе патрэбны беларускі калій, але не толькі ў саміх Злучаных Штатах, то бок Злучаным Штатам не настолькі патрэбныя беларускі калій менавіта ў Злучаных Штатах, але на сусветным рынку дзеля балансавання коштаў на гэтай калій, дзеля таго, каб тая ж Расія альбо тая ж Канада не магла настолькі маніпуляваць коштамі на гэтай калій і трымаць Злучаныя Штаты ў кішэні з пункту гледжання гэтага стратэгічнага ресурса. А з мінулага года калійныя ўгадненні з'яўляецца стратэгічным ресурсам з пункту гледжання амерыканскай сельскай гаспадаркі. Ну і на завершэнне я хацеў бы такой канспіралогіяй і завершыць, але не сваёй і не вашай, а слова калегі не буду ужываць, а то пакрыўдзіцеся і ў прынцыпе правільна зробіце. Ёсць такія да гэтага часу эксперты Мельянцоў з Прыгерманам, якія вядуць тэлеграм-канал Беларусь в рэальнай палітыцы. Так вось, оказывается, яны таксама умеюць у канспіралогію і ў накидыванне на вентилятор. Смотрю альтернативные новости и не вижу главных новостей. Год СМИ понятно, дипломатия любит тишину, а вот с альтернативными интересно получается. Ну, назвать незалежными СМИ вот нас, ну, язык уже как бы не поворачивается, скивицы изменились троху, уже не выговаривают это слово Мельянцову. Раньше информация сливалась сразу, потом с некоторой задержкой, а теперь вообще пусто, тишина. То ли западные столицы устали от странных интерпретаций своих белорусских протеже, то ли просто решили вывести их за скобки, чтоб не мешали, то ли прямо сказали не мешать процессам. Интересная тенденция, будем наблюдать. То бок я так считываю з гэтых туманоў, накінутых Мельянцова Прыгерманамі, што нібыта працэсы ідуць. Можа быць, нейкія вынікі ад працэсаў ёсць, але нам не гавораць. Ну, дзяржмі зразумела, не гавораць, дыпламатія. А вот мы не ведаем, таму што нас за скобкі выкінулі, но это ладно, а працэсы ідуць, оказывается. Як вы, чалавек, які з дыпламатыяй на ты ставіце вот да таго, што можа такое быць насамрэч ці не? Размецер, я мушу пачаць гэты адказ з кампліментаў і ўвогуле нагадаць нашим гледачам, што вось Зміцер Лукашук найбольш прафесійны і стрыманы з беларускіх вядоўцаў, нават так не вымушаны чытаць нават такія крыніцы і трымаць, ведаеце, сваю асабістасць абароненай ад шкоднага ўплыву гэтай канспіралогіі. Таму тое, што вы звяртаецеся да вось гэтай канспіралогіі знутры рэжыму, ну, я себе не дазваляю чытаць вось нешта падобнае. Антон, бачыце, з якога кубку я каву п'ю? Гэта абарона. Да, гэта все амулеты і толькі дзякуючы ім я все зразумеў. Все ж таки, вяртаючыся да вашего пытання, большасць працэсаў дыпламатыі адбываецца за адчыненымі дзвярыма. Гэта тычыцца і вось таго, што мы абмяркоўвалі з вами раней. Дыпламаты, афіцыйнае чынавенства і гэтак далей, яны не мусяць справаздачыцца, і у большасці працэсаў публічнасць яна шкодзіць тым ці іншым працэсам. Я нагадаю, што нават у мінулым годзе, калі гэтыя візіты амерыканскіх дэлегацый адбываліся ў Мінск, аб іх паведамлялася толькі калі амерыканцы з'язджалі з тэрыторыі Беларусі, бо самі амерыканцы не былі ўпэўнены, наколькі паспяховымі будуць гэтыя працэсы. То бок
контакты і пэўны працэс паміж Мінскам і Вашынгтонам ён безумоўна адбываецца. І тут я, калі мы вось так ужо штурхнуліся ў бок канспіралогіі, прабачце, я прапаную нашим гледачам вось тую прыкмету, за якой трэба назіраць, каб убачыць, калі там штосьці зменіцца. Калі у публічных наратывах, у тым ліку заявах самого Александра Лукашэнкі, ён паспрабуе у сваёй такой міратворчай рыторыкі штурхнецца ў бок Китаю, будзе расказваць, як мы сябруем з Китаем, а Дональд Трамп кепскі. Альбо ён штурхнецца пра тое, што зноў-такі ва ўсім вінны англасаксы і гэтак далей. Вось гэта будзе прыкметай, што у гэтых перамовах штосьці ідзе не так. Тут мы мусім нагадаць, што ў 2020 годзе літаральна можна да дня адсачыць, калі менавіта рэжым Лукашэнка пачаў ва ўсём вінаваціць Злучаныя Штаты ў арганізацыі нейкіх пратэстаў, і вось вся іншая іх канспіралогія. Літаральна можна да дня адсачыць, калі іх рыторыка публічная змянілася ў бок Злучаных Штатаў. То бок, калі мы будзем назіраць у тым ліку ад са слова самого Лукашэнкі альбо кагосьці там з вышэйшага чынавенства з сілавога блоку рэжыма, будзем назіраць такія дакладныя сігналы, дакладнае такое хамства у бок, тады мы сапраўды можам зрабіць нейкія высновы, што штосьці ў гэтым працэсе можа ісці не так. У тым ліку вось у мінулым годзе мы бачылі, як Лукашенко выказвае сваё незадаволенне тым, як знялі санкцыі з Белаві, штосьці там пайшло не так, і амерыканцы сапраўды змянілі тыя механізмы, якія мусілі там змяніцца, каб гэтай санкцыі з Белаві дакладна зняліся. То бок публічная рыторыка і публічныя заявы з боку самого Лукашенка альбо кагосьці з рэжыма будзе дакладным сігналам, бо амерыканцам, прабачце, ім ёсць чым заняцца, у тым ліку тым жа Іранам, Еўрапейскім звязам, Канадай і далей можна пералічваць кантынентамі. Вось, а у адносінах рэжыму Лукашэнкі ёсць толькі вось некалькі накірункаў, паміж якімі сам Лукашенко вось спрабуе так лавіраваць. І дзеля таго, каб спадабацца таму ж Пуціну, мы бачылі, колькі разоў ён паліваў брудам, у тым ліку і Злучаныя Штаты і гэтак далей. Вось, неяк так. Дзякуй вялікі. Ну што ж, вось такі аналіз і ў прынцыпе нават дзесьці такі гістарычна-навуковы экскурс у гісторыю і сучаснасць палітыкі дэмакратызацыі, якую праводзіць ЗША, мы атрымалі ад нашага эксперта, амерыканіста, дарадца агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва Антона Пенькоўскага. Дзякуй вялікі, Антон. Да сустрэчы ўсім. Подписывайтеся на YouTube канал Еўрарадыё, каб не пропускаць наши сустрэчы с Антоном у тым ліку, але у нас шмат выдатных экспертаў, і мы працягваем нашу працу для вас. Жыве Беларусь! Жыве вечна!